8 кастрычніка, аўторак, Белсат-Зум, Віталь Бабін разам з вами. Вітаю, размаўляем з экспертамі і апавядаем пра галоўнае за гэты дзень. І сёння ў нас. Путін уручыць Лукашэнку самую высокую дзяржаўную ўзнагароду Расіі – ордэн Андрэя Первазванага, за якія заслугі. Григорія Заронка запрасілі працаваць на Беларусь фільм «Што здыме адыёзны прапагандыст». Беларускі гамбіт, як Белшына пазбавілася санкцыяў праз суд, але працягвала у выніку працаваць на вайну. Памахаўся керою, каб размяцца. Так Лукашенко пачаў дзень перад сустрэчаю з Пуціным ды іншымі кіраўнікамі краінаў СНД. Паседжанне гэтай арганізацыі прайшло сёння ў Маскве. Перад ім беларускі дыктатар паразмаўляў з расійскімі прапагандыстамі. Ім ён распавёў, што зрабіў Пуціну арыгінальны падарунак, а пасля прызнаўся, што Беларусь мае кантакты з уладамі Украіны. Пакуль беларускі дыктатар калоў дровы, прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашынян ездзіў на ровары ўздоўж Масквы-ракі і хваліў мясцовыя веласцежкі. Прэзідэнты і кіраўнікі ўрадаў прыбылі ў Маску напярэдадні ў панядзелак 7 кастрычніка, якраз у дзень нараджэння Владзіміра Пуціна. У той жа вечар у іх адбылася нефармальная сустрэча. З намі на сувязі Рыгор Ніжнікаў, Фінскі інстытут міжнародных спраў. Спадар Рыгор, вітаю вас. Вітаю. Лукашенко адрэагаваў на прапанову украінскага дэпутата перанесці ваенныя дзеянні на тэрыторыю Беларусі, кажа, што ўкраінскаму боку гэта не патрэбна. Ці разглядаецца праўдывасць такі сцэнар у Менску, як лічыце? Я думаю, што ў Менску любыя параноідальныя сцэнары разглядаюцца, асабліва калі з'яўляюцца такія заявы з-за межаў, але ўсё ж такі гэты сцэнар вельмі малаверагодны. Я думаю, што ў Менску ўсё ж такі разумеюць, што ні краіны НАТО, ні Украіна не маюць ні жадання, ні то бок Украіна не мае магчымасцяў зараз рабіць такія рэчы. Таму вельмі малаверагодна, што Мінск лічыць гэта рэальнай пагрозай сёння. Разам з тым Лукашенко прызнаў, што кантакты з афіцыйным Кіевам вядуцца пераважна па абмену палоннымі, якія могуць быць яшчэ кантакты, пра што можа весціся гаворка. Ну, мы ведаем дакладна, што ўсё ж такі нават пасля вайны быў пасол Украіны спадар Кізіма ў Мінску да папярэдняга года, калі ён быў адкліканы Кіевам, але амбасада застаецца, хоць і невялікая. І ёсць шмат пытанняў, і мы ведаем ад украінскіх афіцыйных лиц, што у іх ёсць прамы кантакт, па якім яны атрымліваюць рознага рода завярэнні, што, напрыклад, не будуць прымацца нейкія меры. То бок палітычны кантакт ёсць, і па ім краіны проста абмяркоўваюць пытанні балючыя сённяшняга дня, каб пазбегнуць якраз такі такіх выклікаў, як, напрыклад, нейкія канфлікты на мяжы. У інтэрв'ю расійскім медыям Лукашенко таксама заявіў, што небяспека ад расійскай вайсковай дактрыны ёсць для некаторых, а вось для Беларусі гэта ўжо пройдзены этап, бо ў нас ужо ёсць ядравая зброя. Гэта проста словы, ці Лукашенко адчувае ўсё ж такі нейкую небяспеку акупацыі Беларусі з боку Крамля? Нет, я думаю, што ён тут якраз такі падыгрывае вось гэтым апошнім зменам, галоўным навінам, у тым бок заявам такім, як заявы Дмітра Медведзева аб тым, што Беларусь знаходзіцца пад ядзернай парасолькай і будуць захішаць ад патэнцыйных нападаў краін НАТО, які зусім з'яўляецца в прынцыпе немагчымым. Таму я думаю, што ён проста адыгрывае гэтую інфармацыйную навіну і проста яшчэ раз падкрэслівае, што ён таксама валодае нейкай ядзернай кнопкай. То бок ён разам з Пуціным могуць прымаць такія стратэгічныя рашэнні, якія, што вядома, з'яўляецца хлуснёй, але ж ён яшчэ раз падкрэслівае свой такім бокам статус, як своеасаблівага і яшчэ раз падкрэслім адзінага харусніка Расіі у дадзенай ваеннай авантуры, як уварванне в Украіну. На гэтым саміце быў заўважаны прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашынян. Ён сустракаўся з Владзімірам Пуціным. Таксама на фотаздымках і відэа бачым, што яны сядзяць побач з прэзідэнтам Азербайджану Алеевым. Ці гэта значыць, што і зараз працягваюць абмяркоўваць пытанне Нагорнага Карабаху, ці ўсё ўжо вырашана даўно?
Нет, якраз таки няма ж канчатковага вырашэння гэтага пытання. То бок трэба падпісаць адпаведную мірную дамову, зрабіць дэмаркацыю мяжы. То бок яшчэ вялікая праца, і якраз таки яна не зроблена. Таму Арменія дагэтуль з'яўляецца под ваеннай пагрозай, і вось гэтая, як кажуць, небяспека, яна і вымушае Аліева таксама, не Аліева, а Пашыняна ехаць у Маскву, кланяцца Пуціну, сядзець за сталом разам з тым же Аліевым і разам з Лукашэнкай, да якога ён казаў, ён ужо ніколі руку не падасць. Але сітуацыя вымушае яго рабіць тыя рэчы, ад якіх ён зарыкаўся, і Масква гэта таксама робіць з асалоды. Яна працягвае наказваць Пашыняна за яго геапалітычную нелаяльнасць, якую ён паказваў апошнія гады. Калі мы кажам пра гэты саміт, бачым, як некаторыя кіраўнікі, удзельнікі краінаў СНД праводзяць свой час. Учора яны былі на дні народзінаў Владзіміра Пуціна. Сёння Лукашенка коліць дровы, Пашынян ездзіць на ровары па Маскве. Сам Александр Лукашенко заяўляе, што ўжо сёння яму з калегамі няма што абмяркоўваць. Пра што гэта кажа спадар Рыгор? Я думаю, это паказвае тым, што гэты саміт ён ні аб чым. То есть СНД як арганізацыя не існуе. Паміж краінамі удзельнікамі, якія прыехалі, вельмі шмат непаразуменняў і нават канфліктаў. У кожных з іх ёсць канфлікт з Масквой, паміж сабой, з некаторых, як опять же Арменія, Азербайджан. То бок гэта проста такі вось сімвалічны з'езд, каб Владимиру Путину добра правесці дзень народзінаў і паказаць, што ён з'яўляецца рэгіянальным лідарам і што ён ні ў якай знешнепалітычнай ізаляцыі не знаходзіцца. Таму і абмяркоўваць нечага. Разам з тым Лукашенко заявіў, што Пуціну падарыў вельмі сур'ёзны падарунак, а заўтра ўжо Владзімір Пуцін уручыць Александру Лукашенку найвышэйшую дзяржаўную ўзнагароду Расіі ордэн Андрэя Первазваннага. За якія заслугі, як вы лічыце? Ну, гэта, канешне, вельмі сімвалічнае. Мы ўжо ведаем пра тое, хто гэтую ўзнагароду атрымліваў у мінулым. Я не думаю, не ведаю, ці у Крамлі да гэтага дадумались, але гэта вельмі сімвалічна, таму што тое, што мы кажам, галоўны падарунак Владзіміра Пуціну ад Александра Лукашэнкі, гэта краіна, Беларусь. Ён крыху па крыху прадае беларускі суверэнітэт, і гэта галоўны падарунак, які і гэта паказвае, чаму Александр Лукашенко застаецца на чале краіны і чаму Крэмль не жадае на яго на кагосьці мяняць. Ён найлепшы праваднік расійскіх інтарэсаў, які прадае суверэнітэт краіны за знаходжанне ва ўладзе ў гэтай краіне. То бок усе чуткі пра тое, што Владзімір Пуцін не хоча бачыць Александра Лукашенко на наступных выбарах, яны не маюць пад сабой ніякіх падстаў, і у Пуціна няма замены на Лукашенку. Не, яны нават яе не шукаюць, і яго Александр Лукашенко цалкам задавольвае. Я думаю, што гэта якраз такі той... Лукашенко, вядома, мы ведаем іх асаблівыя адносіны не вельмі добрыя, і вядома, якім была гісторыя, але то бок, што пасля 20-го і асабліва 22-го года Лукашенко стаў галоўным, як кажуць, галоўнай крыніцай расійскіх інтарэсаў, галоўным правадніком, галоўным, як кажуць, чалавекам для Крэмля у Беларусі. Гэта ўжо данасць, і няма чаму мяняць. За гэтага Маскве няма ніякай прычыны мяняць яго на кагосьці іншага. Лепшага ўжо не знайсці. Спадар Рыгор, дзякуй вялікі вам за гэту размову. Дзякуй вам. У Беларусі бліжэйшымі днямі могуць назірацца праблемы з інтэрнэтам. Белтэлекам паведаміў, што ад раніцы серады беларускія карыстальнікі могуць назіраць перабой з доступам у глобальную сетку. Прычым закране гэта абанентаў усіх аператараў сувязі. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. Следчы камітэт Беларусі абвясціў пра так званую спецвытворчасць у дачыненні падпісантаў платформы 2025, выніковага дакументу жнівеньскай канферэнцыі «Новая Беларусь». Усіх іх вінавацяць у здрадзе дзяржаве ці захопе дзяржаўнай улады. Сілавікі заявілі, што выявілі 22 асобы, якія нядаўна далучыліся да дзейнасці Святланы Ціханаўскай. Яшчэ 23 чалавекі ўключылі як падазраваных у крымінальную справу за ўдзел у Дні годнасці 2025
2024, 6 да гадавіны прэзідэнцкіх выбараў 2020 года, што прайшлі ў шэрагу краінаў Еўропы і ў ЗША, беларускі рэжым расцаніў як экстрэмісцкую дзейнасць. Цяпер усім гэтым людзям пагражаюць канфіскацыяй маёмасці на радзіме. Нарвегія далучылася да санкцыяў еўразвязу, накладзеных на Беларусь у чэрвені гэтага года. У адпаведнай заяве нарвежскага ўраду гаворыцца, што гэта адказ на ўдзел беларускага рэжыму ў нападзе Расіі на ўкраіну. Санкцыі закранаюць сферы гандлю, паслугі транспарту. У прыватнасці ўводзяць абмежаванні на працу аўтатранспартных кампаніяў. У астатнім забароны датычаць вытворчасці і транзіту зброі ды вайсковых тэхналогіяў. Паводле версіі нарвежскага ўраду, гэтыя захады дапамогуць прадухіліць абыход санкцыяў Расіяй. Сёння ж Нарвегію наведвае дэмакратычная лідарка Беларусі Святлана Ціханаўская. Яна ўжо сустрэлася з міністрам замежных спраў краіны і выступіла ў мясцовым парламенце. Лукашенко падпісаў новы ўказ, якім змяніў правілы збіцця беспілотных апаратаў. Цяпер з дапамогай фізічнай сілы, зброі і спецсродкаў будуць збіваць не толькі авіямадэлі і беспілотнікі, але і падводныя, надводныя і наземныя апараты, якімі кіруюць дыстанцыйна. Пашырылі пералік тых, хто зможа займацца гэтым. Акрамя вайскоўцаў і службоўцаў органаў унутраных справаў, дазвол прымяняць зброю атрымалі ўдзельнікі ваенізаваных фармаванняў. Пасля 2020 года такімі прызналі судовых экспертаў, камітэт дзяржкантролю, інспектараў аховы прыроды, ратавальнікаў. Прапагандыста Григорія Азаронка запрасілі на Беларусь фільм. Еўрарадыё са сваіх крыніц даведалася, што Азаронак, верагодна, будзе працаваць на студыі дакументальнага кіно «Летапіс». Там ён здыме 2 стужкі, прысвечаныя падзеям 2020 года. Сам Азаронак адрэагаваў на навіну некалькімі абразлівымі публікацыямі ў сваім тэлеграм-канале, аднак навіну наўпрост не абверг. Згодна з інфармацыяй Еўрарадыё, Азаронка на кінастудыю запрасіў цяперашні дырэктар Юрый Алексей. Прапагандыст неаднаразова крытыкаваў Беларусьфільм за адсутнасць стужак пра падаўленне пратэстаў у 2020-м. Міністэрства культуры, у сваю чаргу, скардзілася на адсутнасць сцэнарыяў і кадраў. Адметна, што Григорий Азаронак скончыў акадэмію мастацтваў паводле спецыяльнасці рэжысёра, аднак пасля дыпломнай працы кіно больш не здымаў. З намі на сувязі Тарас Тарналіцкі, кінакрытык, журналіст еўрапейскага радыё для Беларусі. Тарас, вітаю. Вітаю. Азаронак ужо адрэагаваў на вашу публікацыю, кажа пра тое, што ніхто яму не забараняе здымаць фільмы пра беларускую пазіцыю 24/7. Ці гэта значыць, што ў прынцыпе ён знепраўджвае вашу інфармацыю? Ну, гэта дакладна было адносна таго, што яго запрасілі здымаць. Канешне, ён можа здымаць все, што заўгодна, выпускаць на сваім YouTube-канале ці на канале Владимира Солаўёва, але гэта дакладная інфармацыя адносна таго, што ён будзе працаваць на летапісе. І гэта вельмі важны момант, таму што гэта дзяржаўная інстытуцыя, да якой былі датычны людзі з вопытам стварэння такога кшталту прадуктаў, якія выходзілі на фестывалях, якія паказвалі ў кінатэатрах. А зараз, гэта ўсё кажа пра тое, што колькасць стваральнікаў фільмаў, у тым ліку на студыі, яно змяншаецца, і зараз прыходзяць вось такія людзі без досведу, якія ствараюць прапагандысцкі контент. І, гэта як бы такі агульны тренд, у якім зараз існуе дзяржаўная студыя. І я тут не бачу нічога такога шакавальнага, што Азаронак прыйшоў і пачаў працаваць на летапісе. Гэта такі быў... У гэтым ёсць такая адмоўная паслядоўнасць тых шагоў, тых крокаў, на якія пашлі ўлады, у тым ліку, дзеля таго, каб прывязаць мастацтва, кінамастацтва Беларусі, якое ствараецца за дзяржаўны кошт, да стварэння прапаганды. Прынамсі, прапаноўвалі адпраўляць заяўкі на тое, каб зняць такую стужку пра падзеі 2020 года. Асаблівых ахвочых там не знайшлося. Ці гэта значыць, што на такую ідэю пагадзіўся толькі Григорий Азаронак? Так, яшчэ я сам пісаў гэтую навіну
пасля таго як паглядзеў перадачу на тэлеканале НТ, там выступала прадстаўніца дэпартамента па кінематаграфіі, яна казала, што сапраўды збіраліся заявкі і каля 280 заявак і не прыйшлі прапановы аб тым, каб здымаць ідэі фільмаў пра 20-й год з пазіцыі ўлад. Вось што там, як все добра рабілі сілавікі, як все добра рабілі там дзяржслужбоўцы. Такога не было. Відавочна, што ніхто не хацеў здымаць і на студыі. Значыць, калі прыходзіць ужо сам адэпт такого кшталту контента, як Рыгор Азаронак, такі ярый прапагандыст, значыць, што гэта толькі тлумачыць пра тое, што ніхто, акрамя яго, канешне, не хоча ў гэтым сім лайне капацца. Можа, мала хто ведае, што Рыгор Азаронак па адукацыі менавіта рэжысёр, а не журналіст, і нават у яго была дыпломная праца, якая называлася «Салдат Хрыста» Юры Вараб'еўскі, прысвечаны аднайменнаму праваслаўнаму пісьменніку, канспіролагу з Расіі. Як можна ацаніць гэтыя мастацкія вартасці гэтай стужкі, калі ўвогуле глядзеў яе? Ну, я цалкам не глядзеў гэты праект, я толькі яго гартаў, каб азнаёміцца. Я пра яго ведаў раней ужо. Ён там добра, дарэчы, яго абараніў, гэты дыплом. Ну, на мой погляд, гэта такая тэлепубліцыстыка, не тэлевізійнага такога невысокага ўзроўню, з улікам таго, што гэта ўсё ж такі канспіролог, праваслаўны канспіролог. Ну, для мяне такі эксперты і такі ўзровень майстэрства, з якім было зроблена гэтая праца, яна мяне, вось, прынамсі, не цікавіць. Меня цікавіць стужкі, які ідуць у кінотэатрах. А такое кіно ў кінотэатрах не з'яўляецца. Гэта выключна тэлевізійны прадукт, публіцыстычны прадукт, які спажываюць выключна тэлегледачы. То бок, але ёсць яшчэ і прэміяльны сегмент, то бок гэта нават контент не прэміяльнага, далёка не прэміяльнага сегменту, і ён цікавы толькі тым людзям, якія падзяляюць, магчыма, пазіцыю і каштоўнасці Рыгора Азаронка. Вось. Калі ўсё ж такі Рыгор Азаронак здыме гэтыя дзве стужкі, пра якія паведамляе Еўрарадыё, ці чакаць больш агрэсіўнай прапаганды, чымся, напрыклад, у ягонага бацькі Юрыя Азаронка, у ягоных фільмах, якія мы ўсе бачылі яшчэ там у сярэдзіне нулявых? Ну, я думаю, што вельмі складана пераплюнуць тое, што рабіў яго бацька Юрый. Просто простое, што сам Рыгор з'яўляецца такой крэатурай свайго бацькі. Ён як такі эрзац, працяг яго творчасці. Я сачыў за тым, як ствараецца контент, які рабіў Рыгор. Там нічога такога асабліва новага адносна таго, што рабіў яго бацька, няма. То бок, я б не разлічваў на тое, што тут будуць нейкія адкрыцці. У гэтым плане шмат у белтэлерадыёкампаніі, прынамсі, і у дзяржаўных СМІ вялікі вопыт стварэння такіх тэлефільмаў прапагандысцкіх. Я думаю, што гэта будзе зроблена дзесьці на гэтым узроўні і будзе цікава такой вельмі маргінальнай у палітычным сэнсе аўдыторыі. Гэта, канешне, не мастацкае кіно і не дакументальнае кіно ў такім шчырым сэнсе, але трэба, канешне, дачакацца і паглядзець, але у мяне спадзеваў на нешта вартае ўвагі няма. Калі ніхто гэта не будзе глядзець і не будуць гэта прымусова паказваць, да прыкладу, там у школах, на нейкіх партыйных спатканнях Белай Русі, як гэта можа выглядаць, на твой погляд? Я думаю, будуць паказваць гэта ўсё, як і паказвалі іншы контент. Дзяржаўны фільм «Культурны код», про які мы таксама пісалі на Еўрарадыё, я пісаў рэцэнзію на гэты фільм. Яго таксама паказваюць у кінотэатрах прымусова, выкарыстоўваючы адміністрацыйны рэсурс, таму што па-іншаму гэта не працуе, ніхто не хоча ісці і дабравольна гэта глядзець. І плаціць за гэта грошы, каб цябе яшчэ, ты там доўга працаваў, стаміўся, хочаш паглядзець нармальны фільм,
там с нейкімі шчырымі эмоцыямі, нейкім цікавым сюжэтам, а ты прыходзіш і тебе ў галаву закідваюць вось гэтыя прапагандысцкія наратывы, што пры Лукашэнкі все добра, гэта краіна вось была пабудавана пры ім, і тут і гэта такое ненатуральнае, нешчырае, такое штучная вытворчасць, то безумоўна, ніхто на гэта не ідзе. І прыкладна тое ж самае, яшчэ больш, я думаю, у горшым сэнсе будзе і ў фільмах «Азаронка». Па шчырасці, што там яшчэ глядзець, калі яны прадставяць гісторыю пра тое, як там у 20-м годзе ўсім лялькаводзіў Захад. То бок людзі не могуць уявіць нават сабе, што беларусы маглі выйсці самастойна, што ў іх ёсць, разуменне таго, што ім не падабаецца сённяшняя ўлада. Вось яны, я ўпэўнены, гэта будзе менавіта такі канспіралагічны фільм канкрэтна пра тое, што адбылося з пазіцыі ўлад. Вось як яны гэта бачаць, і так яны гэта і зробяць, а не так, як было на самой справе. Тарас, ці можна лічыць, што Григорий Азаронак асвоіць сваю старую новую прафесію і можа цалкам стаць новым культавым рэжысёрам, я это кажу вось у дужках, і сыдзе з дзяржаўнага тэлебачання будзе пераважна займацца вось такой маштабнай кінаіндустрыяй? Я б не разлічваў на гэта. Па-першае, праз тое, што асноўная стыхія Рыгора – гэта тэлебачанне, гэта YouTube. Вось там ён сябе адчувае як рыба ў вадзе. Я б не ставіў на тое, што ён там зможа нешта ўзначаліць. Просто праз тое, што не хапае зараз талентаў і людзей, якія б стваралі менавіта такі контент. То бок, ён можа ствараць гэта самастойна, ён можа знайсці там нейкіх людзей з Расіі ці там калабарантаў, умоўна, якія будуць здымаць сумесна з ім гэты праект. Але разлічваць, што гэта будзе маштабавана у такім вялікім памеры, я б не стаў. У чалавека выключна такія зусім іншыя прыярытэты стаяць. Я б на гэта не ставіў менавіта на гэта. Застаецца, я думаю, толькі дачакацца, калі гэтыя фільмы ўсё ж такі з'явяцца. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй. Беларускі расследавальніцкі цэнтр выпусціў матэрыял, у якім выкрыў схемы паставак прадукцыі белшыны расійскай арміі. Больш за тое, журналісты высветлілі, што на гэтых пастаўках зарабляе сям'я Александра Лукашэнкі. Адзін з саўладальнікаў дыстрыб'ютара беларускіх апонаў рассіі сярэдні сын Лукашэнкі Дмітрый. Да вясны гэтага года прадпрыемства заставалася ў санкцыйным спісе Еўразвязу. Вінавацілі белшыну якраз у працы на расійскую абаронную прамысловасць і спансараванне рэжыму Александра Лукашэнкі. Аднак у еўрапейскім судзе агульнай юрысдыкцыі белшына змагла аспрэчыць абвінавачанні. Доказам стала стратнасць прадпрыемства, пра што яно не магло быць спонсарам рэжыму. Аднак у расследаванні БРЦ прыведзеныя факты, што еўрапейскі суд памыліўся, калі паверыў адвакатам беларускага заводу. Дэталі гэтага расследавання апавёў кіраўнік беларускага расследавальніцкага цэнтру Станіслав Івашкевіч. Нашим расследованием уласно показали две рэчы. Па-першае, тое, што белшына цяпер карыстаецца тым, што яна не пад санкцыямі, каб масава пастаўляць шыны для расійскага войска і для расійскай тэхнікі. Гэта першае. А другое, гэта тое, што нягледзячы на тое, што белшына працуе ў страту, мы паказалі, што насамрэч яна можа пры гэтым зарабляць грошы для сям'і Александра Лукашэнкі. І ў прыватнасці мы гэта паказалі на тым кейсе, што многія, напэўна, памятаюць, як Александр Лукашэнка 10 год таму крычаў на дырэктара белшыны, што ён, маўляў, хабарнік, таму што заключыў сделку з расійскай кампаніяй эксклюзіўную, якой пастаўляў шыны для белазаў, такія звышгабарытныя шыны. І, маўляў, занадта нізкую цану яны плацілі, і ў сувязі з гэтым Александр Лукашенко сказаў, што сделка кепская, дырэктара пасадзіць, значыць, і ўсё памяняць. Ну і мы адсачылі гэту гісторыю і даведаліся проста па сутнасці тое, што зрабіў Александр Лукашенко, это ён перадаў дзілерства гэтых белазаўскіх шынаў ад аднаго
дилера да свайго сына, калі так абагульняць, значыць, і структура ягонага сына плаціць Белшыне яшчэ менш грошай, чым плаціў гэты расійскі пасярэднік. І нават яшчэ менш грошай, чым Белшыне плаціў уласны гандлёвы дом Белшына ў Расіі, дзе ў іх не стаіць задача, каб максімальны прыбытак заставаўся на Белшыне. Яны, як правіла, па нізкай цане прадаюць гандлёваму дому Белшыну, тому што іхныя прыбыткі ў Расіі все роўна застаюцца Белшыне. І у выніку Александр Лукашенко все гэта забраў у Белшыны і, пакінуўшы яе стратнай, значыць, смятанку з расійскага рынка, пакінулі забіраць такі гандлёвы дом Белаз, якім кіруе Дмітрий Лукашенко і які належыць прэзідэнцкаму спартоваму клубу, значыць, якім кіруе Дмітрий Лукашенко. В ім працавала на кіроўных пазіцыях жонка Дмітрия Лукашенкі. Но самае галоўнае мы ведаем з расследавання ФСБ у Расіі некалькі гадоў таму, што яны прадаюць сваю прадукцыю ў Расіі толькі абмежаванаму колу дастаўцаў, якія зарабляюць звышпрыбыткі і звязаныя з сям'ёй Дмітрия Лукашенкі і з менеджментам гэтага гандлёвага дому Белаз, і разам лётаюць на люксусныя адпачынкі. У Аўстраліі позна ўначы на чыгуначную станцыю ўварвалася кала. Спачатку жывёліна няспешна даследавала вакзал, падымалася і спускалася па лесвіцах, шпацыравала па платформе, вывучала ліфт. Пасля гэтага яе заўважылі працаўнікі і выклікалі паліцыю. Праваахоўнікі папярэдзілі цягнікі, якія праходзілі праз гэтую станцыю, каб тыя паменшылі хуткасць. Самыя ж паліцыянты адправіліся лавіць госцю. Праўда, сумчатая сустрэча не надта прагнула. Праз паўгадзіны павольнай пагоні кала ўрэшце сама пералезла праз плот і вярнулася ў лес. Як гэта было, глядзім без каментара. Гэта былі ўсе навіны. Дзякую за ўвагу. Падпісвайцеся на нашыя сацыяльныя сеткі, калі гэта для вас бяспечна, там інфармацыі яшчэ больш. На гэтым Белсат Зум развітваецца з вамі. Зычу спадарству добрага вечара.